Ці ведаеце вы, што 1 чэрвеня адзін з самых трагічных дзён гісторыі Беларусі? У гэты дзень 190 гадоў таму назад, 1836 у Берасці была закладзеная Брэсцкая крэпасць. Краевугольны камень для яе заклаў фельдмаршал Расійскай імперіі Іван Паскевіч, а разам з краевугольным камнем заклаў скрынку з манетамі і бронзавую шыльду. Іх знайшлі ў 1953. Але каб пабудаваць Брэсцкую крэпасць, быў цалкам знішчаны старажытны Берасце, горад, які ўпершыню узгадваецца ў летапісе ў 1019 годзе. Ратуша, старыя манастыры і нават могілкі, не толькі хрысціянскія, але і габрэйскія былі цалкам знішчаныя. Могілкі прыйшлося жыхарам перавесці на новае месца, а дамы загадалі ўлады самім жыхарам знішчаць, каб не плаціць штраф. Таму тое, што мы сёння ведаем як Брэст, гэта зусім новы горад, перанесены на некалькі кіламетраў на ўсход ад летапіснага.